Добрага ранку! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Глеб, уважліва паглядзі на мяне. Гляджу, вельмі добра бачу цябе, Кася. Гэта добра. А як я выглядаю? Як заўсёды, цудоўна. Гэта добра. А сукенка ў мяне прыгожая? Так, вельмі святочная. А прычоска ў парадку? Лепш не бывае. Кася, чаму ты так хвалюешься? На то ёсць прычына. Так, Глеб, цяпер паглядзі на мяне яшчэ раз. Ну? Ды гляджу, гляджу. Так, ого, усё цудоўна. Трошкі папраў прычоску. Так, добра? Ага, усё ідэальна. Цяпер трэба паўтарыць усе ветлівыя словы. Давайте разам успомнім гэтыя важныя словы. Калі ласка, дзякуй, прабачце. Усё правільна. Гледачы падказваюць яшчэ. Будьце ласкавы, смачна есці. Кася, можа, ты ўжо раскажаш, да чаго ты рыхтуешся і чаму ты так хвалюешься? Не толькі я, але і ты, Глеб, і ўсе нашы гледачы. Кася, раскажы ўжо, а то мы лопнем ад нецярплівасці. Не, вось гэтага не трэба. Так, зараз да нас завітае адна закавітая асоба. Такая важная госця. Гэта ж здорава, а хто яна? Мы яе ведаем? О, ды яе ўсе ведаюць. І дзеці, і дарослыя. Зорка? Вядома. Спявачка, актрыса, спартсменка? О, усё разам. Так, яна ніколі не спазняецца і з хвіліны на хвіліну будзе ў нас. Выглядаем мы цудоўна, ветлівыя словы памятаем, чакаем. Салют усім. Рыся, з калыханкі, вельмі рады бачыць цябе. Прывітанне, Рысечка! І мне вельмі прыемна быць у вас у гасцях. Частуйцеся, калі ласка. Рыся, як табе ў нас? У вас вельмі прыгожа і выглядаеце вы цудоўна. Дякуй! Так прыемна такое чуць. Ой, як здорава! Я бачу знаёмыя тварыкі. Ды гэта ж гледачы калыханкі. Вядома, многія дзяўчынкі і хлопчыкі раніцай глядзяць добраранак, а ўвечары калыханку. Рыся, а ты сама якія тэлепраграмы любіш глядзець? Я сачу за спартыўнымі трансляцыямі, таму што я вельмі люблю спорт. Дарэчы, а вы паспелі зарадку зрабіць? Ой, я так хвалявалася і рыхтавалася да сустрэчы з табой, што на зарадку забылася. А я паспеў. Зарадкі много не бывае. Так, сябры, ускоквайце з канапы і давайте трошкі разамнём нашыя лапкі. І ногі таксама. І ногі таксама. Пачынаем рабіць падскокі. Спачатку на 2 лапках. 1, 2, 3, 4. Адразу і настрой пачынаецца. Ой, скончылі практыкаванне. Удых, выдых. Зараз можем паскакаць спачатку на адной лапцы, а потым на другой. Скачам, скачам. Не лянуемся. Прачынаемся. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Удых, выдох. Ой, мне здаецца, што зарадку разам з намі рабілі не толькі ўсе гледачы, але і Сонейка. Вядома, ды і ўсе сняжынкі за акном, паглядзіце. Дзякуй табе, Рыся, за такую зарадку. І запрашаем цябе паглядзець ранішні мультфільм. Відаць, што вы добра падрыхтаваліся да майго візіту і ведалі, што мультфільмы я вельмі люблю. Вядома, давайте глядзець. Мультики у вас такія ж цікавыя, як і ў калыханцы. Пакуль мы глядзелі мультфільм, нам напісалі і патэлефанавалі гледачы. Рыся, яны хочуць задаць табе пытанне. Можам наладзіць інтэрв'ю. Я з задавальненнем адкажу на ўсё, што цікавіць дзяўчынак і хлопчыкаў. Пытанне першае. Ад Насці з Кобрына. Так, слухаю уважліва. Навошта Рысе пэндзлікі на вушках? Дзякуй за пытанне. Па-першае, для прыгажосці. Мы, Рысі, вельмі любім усё прыгожае і заўсёды сочым за модай. О, гэта ўсе ведаюць.
працуюць. А па-другое, гэтыя пэндзлікі ў нас замест антэнак. Яны дапамагаюць вельмі добра чуць тое, што адбываецца за некалькі кіламетраў. Нават кіламетраў? Так, мы цудоўна чуем, як хтосьці крочыць па лесе за 2 кіламетры ад нас. Нават калі той, хто ідзе, стараецца зрабіць гэта вельмі ціха. Рмаў! Яшчэ адно пытанне ад Максіма з Мінска. Ён цікавіцца гісторыяй, таму ведае, што ў старажытнай Грэцыі лічылася, што рысі могуць бачыць скрозь прадметы. Не магу адказаць пра ўсіх маіх суродзічаў. Дакладна я праз прадметы не бачу. Але бачу я вельмі далёка. За кіламетр заўважу нават штосьці маленькае. Прычым зраблю гэта і ў сонечны дзень, і ўвечары. Дарэчы, з нашага вострага зроку адно з сузор'яў назвалі рысь. Маленечкія зорачкі сузор'я можа разгледзець толькі той, у каго цудоўны зрок, як у нас. Рмаў! А цяпер пытанне асабіста ад мяне. Гэта праўда, што рысям не страшны мароз? Праўда, некаторыя прадстаўнікі нашага сямейства жывуць у самых паўночных шыротах. Іншыя кошачкі баяцца холаду, а мы не. Увесь сакрэт у вашай шубцы. Менавіта так. У нас доўгая густая поўсць, якая цудоўна захоўвае цяпло нават у жорсткія маразы. Да таго ж, ваша шубка вельмі прыгожая. Дзякуй. А яшчэ зімой і падушачкі пальцаў у нас становяцца пухнатымі. Значыць, вы ходзіце па снезе быццам у футравых ботах? Усё так. Нам зручна і цёпла, і мы лёгка можам не толькі хадзіць, але і бегаць па снезе і лёдзе. Усім вядома, што вы яшчэ цудоўныя спартсмены. Так, скачам і плаваем мы як чэмпіёны. І я усім раю больш займацца фізкультурай, каб быць прыгожымі і здаровымі. Усе чулі параду ад рысі? Дзякуй, Рыся, за цудоўнае інтэрв'ю. Самы час зрабіць мультыплікацыйную паузу. Я ведаю, што вы часта прапануеце гледачам віктарыны. І ў мяне якраз ёсць пытанне. О, цудоўна! Давайце пагуляем. Увага! Слухайце маё пытанне. На гербе якога беларускага горада ёсць выява рысі? Рмаў? Ой, Рысечка, дай, калі ласка, падказку. Маглі бы без падказкі справіцца. Рмаў. Ну добра, адну дам, невялікую. Гэта абласны цэнтр, і шукаць яго трэба на поўдні нашай краіны. Кася, ты ўжо ведаеш адказ? Ой, гэта Брэст ці Гомель. Так, які ж адказ правільны? А я дакладна ведаю, што гэта Гомель. Герб горада упрыгожвае выява рысь. Усім раю наведаць Гомель. Завітаць у палацава-паркавы комплекс, пакарміць вавёрак у парку, пракаціцца на карабліку і абавязкова схадзіць у цырк. Рыся, а давай адправімся туды разам. Будзеш нашым гідам. З задавальненнем. Толькі цур, выконвайце мае правілы. Зранку, днём і ўвечары абавязковая фізкультура. Мы не супраць. А вось па правілах добраранка зараз у нас абавязковы прагляд чарговага мульціка. О, давайте глядзець. Рмаў. А жадаеце, я падзялюся з вамі яшчэ адным сакрэтам з жыцця рысей? Вядома, мы ўсе навострылі вушкі і гатовыя слухаць. Рыхтуйцеся здзіўляцца. Увага! Адкрываем сакрэт з жыцця рысей. Мы, рысі, маем вельмі дзіўную хаду. Задняя лапа заўсёды роўна трапляе ў той след, які пакінула пярэдняя. О, вы гэтаму спецыяльна вучыцеся? Не, такі талент дадзены нам ад прыроды. Мы гэта ўмеем, ды ўсё. Сёння мы столькі сакрэтаў жыцця рысей даведаліся. Рыся,
Запишися, частіше приходь до нас у гості. Дякую. І ви заходьте у колиханку. І обов'язково глядіть її кожний день у 20:40 на Білорусь 3. Можем цікавими мультиками обмінюватися. А чому б ні? О, пропоную зараз поглядіти ще один мультфільм. Будемо одразу відправлятися на занятки. Цудовного усім дня! Нових відкриттів! І самих ліпших сябров, Хермал. І до хуткої зустрічі зранку. У нашим доброранку! Не проспите, Хермал.